Госці ў студыі. Запрашае Легіён Марыі. Хвала Христу, дорогие слухачи и глядачи YouTube канала Радио Мария. Спадзяёмся, усім вам нас добра відаць і чуваць у прамым эфіры. Сёння сапраўды муся адзін з першых прамых эфіраў з нашай новай студыі. І калі вы зараз паглядзіце ў свае экранчыкі, а не толькі пачуеце нас праз радыё, то вы пабачыце, якая вялікая супольнасць сёння ў нашай студыі тут сядзіць разам са мною. Я яшчэ раз прывітаюся з усімі, бо чакаю адказ. Пахвалёны Ісус Христос! На векі вечныя, амен. Хто ж такія дружныя сёння з намі праз увесь дзень? Гэта ўжо не сакрэт. Калі вы слухалі, то вы ведаеце. Легіён Марыя. Суцэльны такі паўнаводны, я б сказала, рух да нас у студыю завітаў, таму што сапраўды дружна, усе малітвы, шматлікія людзі да нас прыйшлі, і нават не гледзячы на нашы нейкія тэхнічныя складанасці, мы змаглі разам з вами, даражэнькія, забяспечыць сённяшні эфір сапраўднай шматгалоснай малітвай. Дзякуй вам за гэта. Ну, а цяпер пра тое, хто ж гэта такі Легіён Марыя. Можа, хтосьці не ведае, можа, хтосьці ведае мала. Сёння мы маем шансы пра гэта даведацца глыбей. Першае пытанне такое. Будзе, мусіць, гаспадара Владзіміра, які такі у нас сур'ёзная асоба і быў адным з важных арганізатараў гэтага Дня Легіёна Марыя на Радыё Марыя. Адкуль паўстаў рух, дзе і колькі гадоў ён ужо ёсць на Беларусі? Ну, паўстаў ён у Ірландыі у 1921 годзе. І як сведчаць шматлікія такія моманты, ён быў, скажем, вынікам фацімскіх аб'яўленняў Маці Божай, бо гэта сама фарміраванне гэтай супольнасці пачалося ўжо яшчэ ў 17 годзе, а ўжо канкрэтна ён сфарміраваўся 21. І ён паўстаў дзякуючы гераічнай веры ірландца па імені Фрэнк Даф. Чаму гераічнай веры? Таму што на той час такі радыкальны рух свецкіх, ён быў, ну, радыкальным вельмі. І як бы усе гэты крыж цяжкасці па развіццю гэтага руху яны, скажем, зменшыліся пасля другого Ватыканскага сабору, калі касцёл пашырыў служанне свецкіх для Хрыста. Вось, і, скажем, штуршком для гэтага нараджэння гэтага руху сталі дзве такія важныя рэчы, два такіх благословенства, якімі валодае наш касцёл. Гэта першае сакрамент хросту, бо Фрэнк Даф быў перакананы, што кожны ахрышчаны чалавек, ён пакліканы сведчыць аб сваёй веры. І другое, гэта кніга. Вось гэта кніга. Трактат аб сапраўднае ушанаванне Святой Панны Марыі. Сабралася некалькі чалавек на малітву ружанца, і гэта было 15 чалавек, яны сабраліся для таго, каб глыбей разабрацца ў сутнасці гэтай кнігі. Яны яе прачыталі і сабраліся, каб абмеркаваць яе. І вось гэты сход стаў пачаткам Легіёна Марыі. Яны адкрылі гэтую кнігу, яны зразумелі яе сэнс, і з гэтага часу вось такім быў дадзены старт супольнасці касцёльнай, але ўжо такой супольнасці вельмі дынамічнай, которая пачала служыць пастаянна за межамі касцёла сярод людзей неверуючых, сярод людзей патрабуючых, сярод людзей, скажем, заблудшых у веры. Вось. І гэты рух стаў павольна распаўсюджвацца, ну і прайшоў час, ён прыйшоў на Беларусь, і вось ужо 30 гадоў легіянеры Марыі служаць на Беларусі. Вось, ну і падкрэслю, што
адметнасць гэтага руху гэта адданне і прысвячэнне Марыі. У легіёне Марыі яна мае сваю форму, але таксама легіянеры Марыі многія вельмі многія грунтуюць сваё служэнне на вучэнні де Монфора сапраўднаму шанаванню сеч пана Марыі. Вось з таго, што я пачула, я разумею, што гэта служэнне і знешняе, то бок для іншых людзей нейкім чынам, і служэнне ў тым ліку для сябе у паглыбленні асабістай веры. Калі асабістая вера грунтуецца на вучэнні Гриньона де Монфора, так, вось гэтае паглыбленне веры, то якім чынам легіянеры служаць іншым людзям? У чым гэта дзейнасць легіёну заключаецца? На прыкладзе Беларусі, на нашым. Глядзіце, на самой справе прысягу складаем Духу Святому праз адданне Марыі. То есть мы цалкам аддаемся на служэнне, сябе на служэнне, сябе аддаем дзеянню Святога Духа. Вось. То есть па сутнасці мы прызнаем сваю нікчэмнасць. Мы толькі прылады. Бо на самой справе несці вывучэнне касцёла, за межы касцёла гэта нелёгка, гэта складана. І тут такіх нашых ведаў простых не хапае. В данном случае дзейнічае Святы Дух. Ён дзейнічае праз нас. Кожны раз, калі мы ідзем на заданне, мы атрымліваем заданне на сходах, мы дакладна усведамляем, што ўжо ёсць людзі падрыхтаваныя на размову з намі, і ўжо Бог нешта падрыхтаваў укласці ў нас для кожнага чалавека. То есть там цалкавітае дзеянне Святога Духа, і калі ён дзейнічае праз нас, гэта ёсць асвячэнне для нас. То есть вельмі проста і вельмі моцна. То бок, чалавек, якога вы сустракаеце, вы яго запрашаеце ў рух, так? Не заўсёды. Тут не важно. Не важно. Тут для нас важно пасеяць зерня веры. Далей гэта таксама справа Божая. Не затрымлівацца, ісці далей. Закінуць гэта зерня і даверыць Богу, каб ён узрасціў яго. Якім шляхам ён прыйдзе да збаўлення? Гэта ўжо таксама справа Божая. Не абавязкова, што ён там праз касцёл прыйдзе. Але калі ён збавіць душу, калі ён палюбіць Бога, а што можа быць лепшым? То это ўжо адно гэта напаўняе такімі перажываннямі шчасця чалавека. Гэта тое, у чым ужо дзейнасць заключаецца. Але кожны з вас нейкім чынам упершыню трапіў у легіён Марыі. Давайте пачнем з вас, спадар Владзімір, а потым, калі ласка, падзяліцеся сваім досведам, якім чынам вы сталі сёстрамі і братамі менавіта ў межах легіёна Марыі. Глядзіце, у меня тут адбылося так адначасова з узнікненнем легіёна Марыі, то есть я 30 гадоў ўжо тут, амаль 30, на ўспамін Яна Евангеліста будзе роўна 30 гадоў. Так, у двух словах. Калі я стаў хадзіць у касцёл, спавядацца, маліцца, прымаць камунію, то павольна вось гэта благаславенства, яны назапашваліся ва мне, і яны ўжо не маглі там умяшчацца, мне хацелася гэтым патэнцыялам дзеліцца з іншымі. Вось, аднойчы, это было чорным касцёле, я прыняўшы камунію, я спытаўся пані Еду, што мне рабіць далей? Я адразу пачуў сэрца адказ. Далей ты павінен ісці з Марыяй. І мне адразу перад вачамі алтар катедры, я зразумеў, што Марыя чакае мяне там. Я прыйшоў, бачыў аб'яву пра легіён Марыі, я прачытаў, зразумеў, што гэта тое, што я шукаю. Вось. І такі момант другі трошку, скажем, весёлы, жартоўны, але тоже раскажу. І прыйшоў туды на сход, гэта был якраз успамін Яна Евангеліста, аднаго з галоўных апекуноў легіёна Марыі. Гэта ўжо быў перыяд Божага нараджэння. Легіянеры, там уже прэзідыум быў, яны такую зрабілі сход святочны, з пачастункамі. Я быў шчаслівым чалавекам, я памаліўся ружанец, мне пачаставалі. Вось. І тут яшчэ прыйшоў святар з бутэлькай віна. Асвечанага. Таму, калі мяне пытаецца, чаму ты з усіх рухаў выбраў гэта, так пакармілі віном, напаілі, які ж рух можа быць яшчэ лепшым, чым гэтаскі. А калі чэсна, то ўжо тады не задумаўся,
але зараз 30 гадоў прайшло, зразумеў, што это пакліканне на ўсё жыццё. І гэта... Калі гэта ўсведамленне прыходзіць, то астатак жыцця хочацца пражыць цалкам, просто без астатка аддаўшыся сябе Марыі і выканаўшы волю Бога. Дакладна для мяне ведаю, што зараз адно толькі ў сэрцы перад вачыма гэта цалкам выканаць волю Бога адносна мяне ў маім жыцці. Калі я гэта не зрабіў дасканала, то хацеў бы ўсё выправіць і быць шчаслівым у гэтым, і каб пан Бог таксама з мяне парадаваўся, калі гэта атрымаецца. Пані Тацяна, моя сённяшняя амаль што сувядучая дзённых эфіраў, малітваў, калі ласка, якая, дарэчы, да нас таксама даехала не з Мінску, а з Жодзіна. Як вы упершыню трапілі ў легіён Марыі? Ну, моя гісторыя, я распавяду яе карацей трошкі. На жаль, я вельмі позна прыйшла да Бога, прыйшла са шпіталю, як кажуць, як трывога, дык да Бога. І вось ужо 10 з паловай гадоў я ў касцёле. А сёстры мяне запрашалі на першым гаду, як я пайшла ў касцёл. А я кажу, як пайду на пенсію, тады зараз прыйду да вас, мои дарагія. Запрашалі, і вось яшчэ працавала, але ў мяне ўсе мае такія духоўныя учынкі, яны звязаны з маём месяцам маем, бо я нарадзілася ў маі, шлюб прымала ў маі, венчалася ў маі, і таксама ў легіён Марыі прыйшла ў маі, і яшчэ не выйшаўшы на пенсію, я прыйшла ў легіён Марыі. І пасля першага паседжання я зразумела, што тут маё месца, бо Марыя не дарэмна мяне паклікала, яна клікала мяне, не адзін раз клікала мяне ў гэты рух. Я зразумела, што тут маё месца, бо гэта моя сям'я, мае сёстры, мае браты. І ведаеце, калі чуеш Божае Слова, яно цябе перапаўняе супакоем, радасцю, любоўю, і ты хочаш дзяліцца гэтым з людзьмі, хочаш распавядаць пра Бога, бо, на жаль, сустракаючыся з людзьмі і сталага ўзросту, яны не ведаюць Бога. Одна жанчынка мне сказала, маё дзяцінства было такое, што я, як падпарадкоўвалася маці, якая была атэісткай, казала, вось партрэт Леніна, вось твой Бог. І ведаеце, дзякуй Богу, потым гэтыя людзі не губляюцца, яны заўсёды цябе знойдуць, і далей працаваць пад вхаровамі Маці Божай, гэта такая ласка, гэта такое шчасце, бо мы як апосталы ідём наперадзе, як апосталы ішлі наперадзе Ісуса, так і мы ідём наперадзе Марыі, і гэтую дарогу, як кажуць, ачышчаем. Так? Вось так. Дзякуй за ваш аповед, за ваше сведчанне. Ну, а пані Ванда як потрапіла? Ну, я потрапіла так. Я у Бараничах пішла вчитися у катехетичний коледж. Ну, а потім там у Бараничах був Юрій Мазур, він з Польщі. Потім, ну, так направив... Отец, да, отец. Ежи Мазур. Направил на учебу у Австрию. Потом, когда я вернулась, и уже тут у Минску была, и он направил сюда, в Беларусь, брата Тому, уже святой памяти, и брата Станислава. И они прибыли до меня на квартиру, но меня дома не было, но я так это вижу, сидят некие молодые люди, ну, брат Станислава старейший, ну, и это самое. И записка, что приехала в кафедру. Я приехала. И вот там брат Том и брат Станислав давали, ну, из Ирландии брат Том, расповедали про легион Марии. Я записалась. Владимир тоже там. Я позднее пишу. Ну, может, трохи позднее. То бок вы больш за 30 гадоў ўжо ў Ну, легіёне? вы ведаеце, ну, як бы так, за 30, но у меня тогда мама захворела. Я мусила поехать на вёску и доглядаться. Тут был. Ну, а потом, когда я уже мама помирилась, ну, это самое, отец Юрий Находка был по колледе, он сходил, и он меня запросил. І знайшов вас. Да, и сказал, приходьте у легион Марии. Я як бы трохи всупереч была. Ну, Але он мне ничего не сказал. Я ему так бы причину там невеликую сказала. Я ночки собрался и пошел далее по колледе. Ну, вот так я попала в легион Марии, ну, уже
практычна, ну, як перарыў звязаны з хваробай мамы, ну, так, уже можна сказаць, 25 гадоў, можа, 27. Я была трохи супраць, але ўжо 25 гадоў я ў легіёне Марыі. Это цудоўнае сведчанне, дарэчы, праўда. Як вядзе Маці Божая, як кліча да сябе. Ну што ж, сестра Ірына, чаму яшчэ будзе наступнае пытанне зараз? Сестра Ірына распавядзе сваю гісторыю і будзем даведвацца, чаму сёстры і браты, дарэчы. Як вы, сестра Ірына, трапілі ў легіён? Ну, і зноў жа вяртаемся да таго ж самага віноўніка і цаюрыя находкі. Мы з адной парафіі, парафія Божага цела, і вось, будучы на святой імшы, будзённы дзень быў 17 лютага 2009 года, і отец Юрий, які апекаваўся ўжо прэзідыумаў у катедры, ён падчас святой імшы, падчас аб'яў сказаў, што вось у нас арганізоўваецца легіён Марыі і запрашаю ўсіх жадаючых. Ну, я так сама пра сабе падумала, што гэта вельмі велічна, і ну, я як бы недастойна вось да такога, і таму я так адразу адкінула гэту думку. Але калі выходзілі са святой імшы, мы той час яшчэ маліліся ў жэсе, калі выходзілі са святой імшы, отец Юрий стаяў ужо за дзвярыма, і вось ён так запрашаў, казаў: ты на легіён Марыі, ты на легіён Марыі. Ну і вось я выходзіла, ён кажа, што на легіён Марыі. Ну, ведаеце, як святар сказаў, так трэба, напэўна, быць паслухмяным. Ну, і я прыйшла. Канешне, на той час я з мужам сваім жыла ў грамадзянскім шлюбе, гэта які зарэгістраваны ў ЗАГСе. І я сказала, што ну, не прымаю святую камунію, да споведзі не хожу, то хутчэй за ўсё, што ну, я не магу тут быць у гэтай супольнасці. Але отец Юрий сказаў: хадзі. Ну і ведаеце, што праз год ужо адбываліся цуды, раней адбываліся, але ўжо праз год мы з мужам ужо взялі касцельны шлюб. Ось, такі цуд, адзін з цудаў, якія адбываюцца ў жыцці, калі ты адкрываешся вось на гэтыя ласкі, ну, сапраўды гэта пакліканне. Легіён Марыі — гэта пакліканне. Ну, вось такім чынам я трапіла ў легіён Марыі, і па сённяшні дзень, ну, займаю актыўную пазіцыю. Вельмі, ведаеце, мне хочацца перадаць прывітанне айцу Юрыю Находку. Так? Бо ўжо не адзін раз прагучала яго імя ў гэтай перадачы. Як ён удала раскінуў сеці свае, правда? Его прозвішча адпавядае. Так, і знайшоў легіянераў, сясцёр і братоў. Хто распавядзе нам, чаму сёстры і браты? Чаму не пан, пані, сябры? Таму што сёстры і браты. Таму што Франгдаф вельмі моцна верыў, і я таксама раздзяляю яго веру, што гэта група яшчэ вельмі вялікая будучыня. Чаму? Яна прадказана ў гэтым трактаце, дзе Людовік де Монфор сказаў, што як бы там всё злы дух сябе не паводзіў, але я моцна веру, што напрыканцы часоў, калі моц д'ябала будзе наймацнейшая, што супраць яго паўстануць шэрагі легіён адданых воінаў Езуса і Марыі, як мужчын, так і жанчын. Вось. І, ну, адпаведна, это павінны быць браты і сёстры у Езусе Христе, да. Ці адчуваеце вы падтрымку легіёну ў сваёй будзённасці? Калі ў вас нешта здараецца, ці звяртаецеся вы да сваіх сясцёр і братоў? Ці маеце гэтую апору? Як дзейнічае рух вось у будзённасці вашай, не толькі ў веры, можа быць? Ёсць такое? Конечно. Ёсць. Мы заўсёды на сувязі, заўсёды маем рацыю адзін пра аднаго, як-небудзь што-небудзь патрэбна. Дзякую брату Владзіміру, набажэнства першых суботаў месяца ў Буцлаве вельмі добра адклікаемся. Ружанцовы кангрэс у Магілёве вельмі падабаўся, хоць я першы раз прысутнічала ў гэтым годзе, але пастанавіла сабе, калі Бог паклікаў мяне першы раз, значыць пакліча яшчэ паеду. Таксама Браслаў, Росіца, мы заўсёды разам, усе рэкалекцыі, ўсё мы
и один про одного все ведаем. Все, списываемся, созваниваемся. Раз у месяц мы приезжаем у катедру на коміцыум, так само разом, да, разом. Про мяне вы не ўсё ведаеце. Тое, што Павінна дазволена. настаивница, так. Да, то, что Но дозволено. что такое комициум, так? Коміцыум — гэта у нас найвышэйшы над нами орган, я бы так сказала, да, у Беларусі, да. И он собирается раз да. в месяц. Так. Да, Вельмі да, серьёзна. так. Як гэта... О, іерархія. Давайте. Якая іерархія, як ви збираєтеся, що ж там у вас адбываецца на ваших сходах? Звычайна. Як вы заўважылі, у нас шмат лацінскай тэрміналогіі. І яна не выпадковая, ну, яна як бы выпадковая, бо нічога не прыдумлялася, ну, неяк само сабой ўсё укаранялася у легіёне Марыі, але яна цалкам, скажем, узятая з войска Рымскай імперіі, которая лічылася, ну, лічыцца, што гэта было самае моцнае войска ў гісторыі чалавецтва. І такі робіцца акцэнт, што легіён Марыі павінен быць такім войскам. Вось, але ёсць такі нюанс, што у нас ёсць сімвол легіёна Марыі, факсілум. Да, вот выява ёсць. Ён Аксілум, на зваротным баку, на зваротным аксілум. вось такія роўна такія ваксілумы былі ў кожным легіёне у рымскім, і калі гэты ваксілум губляўся, то легіён расфарміроўваўся. Толькі розніца, што у нас у іх быў арол і выява імператара, у нас Святы Дух і выява Панны Марыі. Вось. І гэта нас так, скажу, такі акцэнт і мабілізацыя для кожнага з нас, што для таго, каб наша вера была тое, што гэта супольнасць, гэта рух, ён не пераможны злым духам. То есть, калі у нас весь рух, усе, хто прымаецца гэты рух, прыходзіць праз адданне прысвячэння Марыі, і што кожны год это прысвячэнне аднаўляюцца, што вось гэта практыка, яна не па зубах д'ябалу. То бок маленькія супольніцы уваходзяць у больш вялікія. Да, і вось гэта, і вось гэтыя назвы там, як у нас курыя, каміцум, кансіліум, яны узяты ўсе з Рымскай імперіі. Хоць парока Данііла гэта імперія д'ябала, але ну, Бог жа заўсёды ўсё злое перарабляе на сваё. Ну, дарэчы, мы заўважылі, што у вас ёсць чоткая арганізацыя. Гэта мы сведчым як працаўнікі студыі, таму што сёння сапраўды на кожнай нашай малітве прысутнічала шмат людзей. І за сённяшні дзень з легіёну Марыі мусіць так 6 чалавек пабывала на радыё Марыя, і былі супольныя малітвы, то бок усё было арганізавана і зладжана. І я так разумею, што вашы таксама сходы, як сустрэчы, яны маюць пэўную структуру. Вось чалавек, які пачуе нас і захоча даведацца больш пра легіён Марыі. Па-першае, як ён можа трапіць да вас, а па-другое, што ён пабачыць на вашым супольным сходзе. А вы хочаце до нас трапіць? Пані Лена ўжо до вас трапіла сёння. Мы хочам, слухачы, гледачы, правда, мы хочам даведацца, расказвайце ўсю правду. Ну, як, захацець трэба, а трапіць ужо не праблема, знайсці прэзідыум, прайсці. Будзе чалавек прыняты кандыдатам, пройдзе прабывальны тэрмін, і ён пакажа, ён падыходзіць, не павіў, калі падыходзіць, ён пройдзе праз гэтыя вароты, ён прысягне Святому Духу пра заданне Марыі і вперед на міны. В каждом костеле сведчение, которое постоянно давно, в костеле сведчение про легион Марии. После святой мыши раздают там информацию, да, и ну, много записываются. Это покликание, пару слов. Да. Я думаю, что важно тут все-таки разуметь, что есть покликание в покликании. И мы, как бы, Господь так само нас до конкретной дейности кличу у парафии на месте. То есть Господь все-таки конкретно дейничает.
І мы менавіта самі можам нейкім чынам распазнаць гэтае пакліканне праз малітву, конечно, гэта важная была малітва, сувязь з Богом увесь час, але таксама ёсць знешнія знакі. Вот мы кажам пра айца вернаходку, всё такія это знешнія знакі могуць быць, якія мы павінны прачытаць і не баяцца. Адно могу сказаць, што легіянеры свайго ўжо досведу святарскага, они не толькі актыўныя знешне, але не вельмі актыўна ўнутрану парафіі. Это найбольш актыўныя парафіяне і больш здзейныя такія парафіяны. Таму это сапраўды, не хочу назваць слово структура, скажем, душпастарства ці дзейнасць, она найбольш плодоносная. То есть они сапраўды плодоносят, бо наша духовность повинна быть плодоносная. И они сапраўды, у них это бачно, что они плодоносят. Тому я скажу так еще, что не у всех краинах Легион Марии закоренился, у Беларуси закоренился Легион Марии. И так само для нас такой знак, менавіта нашей такой больше отданности Богородицы. А там, где сын є, там Богородица, там сыходзіць незвычайно ласки для этой краины, скажем, для нас особисто, для костёла. Тому, конечно, я с своего боку вельмі закликаю сапраўды, кто открые это поклика, не бояться пасці за Марией. То есть мы как бы идем за Марией, идем за Иисусом. И менавіта пасці, каб менавіта наше жыццё приносило все больше плодов, скажем, оно было плодоносное. И мы, когда приносим плоды, маем так само радость у сердца. Служение мы маем тады радость. Вось і нарэшце у нас патрапіла слова ў вусны айца Віталя Сапегі, які таксама не выпадкова сёння, хоць ён і дагэтуль маўчаў, ён вельмі цярплівы у нас быў святар, але ён не выпадкова з намі ў студыі. Так, таму што Легіён Марыі прыцягнуў айца Віталя таксама да свайго руху. Якім чынам вы прычыняецеся да Или уже притягнул, то не служэння? отпустить. Так. Скажем шчыра, што так сталася, што 10, может, гадоў, так, может, 14 гадоў пілігрымцы Мінск-Буслаў, мы сутыкнуліся з Владзімірам, і Владзімір мне задал такое пытанне: отец Віталій, ці варта прачытаць мне эту кнігу Людвіга Гринона де Монфора ад ушанавання Свяцейшай Панны Марыі. І как раз я тады прачытаў эту кнігу. Я яшчэ, скажу шчыра, не до конца пронізаўся гэтай кнігай, бо ведаем, што тут трэба смакаваць, трэба вяртацца. Але я ему сказал шчыра, варта прачытаць, конечно. І ось у нас как это завязалось, бо у нас пачалі ладзіць таксама пілігрымкі, ось мы там Межигорье. І гэта было таксама такой больш мэтай, таксама наблізіць людзей да Богородицы, а праз Богородицы да Христа, то есть паглыбіць сувязь з Господом Бога. І таму, конечно, как я святар, я заўсёды маю таксама дачыненне ў парафіі. Ось еще раз паўтарую, што легіянеры гэта наймацнейшыя парафіяне, развітыя, адданыя, паглыбленыя, шукаючыя. То есть і могу сказаць, што, конечно, як у людзей у нас ёсць розныя праблемы, розныя сутыкненні, гэта все у нас бывае, мы разумеем гэта, але гэта вырашаецца неяк так конструктыўна, і людзі тут далей развіваюцца. Ось скажу шчыра, што гэты рух, вот зноў жа паўтаруся, у нас просто закараніўся. Я лічу, што он будзе больш закараняцца. І таму Людвіг Гринон де Монфор піша, што менавіта у апошнія часы менавіта на Марыя будзе найбольш шанаванай. Найбольш будзе шанавана Марыя. Я не ведаю, скажу, што мы жывём апошнія часы, ці стаім на парозе. Не могу зараз гэта сказаць, але то, што Марыя павінна быць больш шанаванай, і гэта адбываецца праз рух Легіона Марыі, гэта адпаведна. То бок ваша дзейнасць у легіёне звязана таксама менавіта з прысвячэннем сябе Найсвяцейшай Панны Марыі. Так. А якім чынам вы арганізоўваеце гэты працэс? Расскажыце. Да, мы не только, скажем так, есть у нас, я думаю, ведаю, что уже про пресвячение не раз сказалось на Радио Мария, но больше широко, скажем так, не только у нас мы ладили каждый год пилигримки до пандемии у Меджигорье, это было так само в этом кірунку шло, але зараз мы вельмі активно мы знаходимся у мессенджерах, то есть у мессенджерах закликаются отповедные люди у нас, мы скажем так, волонтеры, им это сапраўды не знайшлі такое пакліканне сваё. Менавіта рыхтуецца, збіраецца група, і вельмі вялікія групы сапраўды збіраюцца, і адбываецца 30-дзённае пасведчанне праз мессенджер, то есть адпаведна даюцца тэксты, адпаведныя інструкцыі, скажем, і вось менавіта таксама. Я бы сказал так, как святар, я больше, скажем так, здесь как нават появляюсь, как не то, что вот консультант. Бывают некие пытания, але больше это люди светские деньги. Ведаеце, мне вельмі гэта не то, что падабаецца, я вельмі ўражаны і вельмі, ну, скажем так, знаходжусь такой
такой добрай статацыяй, калі бачу, што людзі свецкія неабыякавы да свайго касцёла. Это іх дом, то есть і они адпаведна яны дзейнічаюць, ведаеце, мы как бы уже збоку тут знаходзімся, яны дзейнічаюць. І кожны год тут Владзімір не ведаю, колькі вот адбылося наше прысвячэнне так праз інтэрнэт, праз месенджеры, скажем так, шматлікая колькасць людзей адбылося уже. І адбываецца ўвесь час, бо это ёсць. Можна долучыцца. Вот не знаю, может, какие контакты брату Владимиру подать, потом позднее, как люди просто ведали, куда можно долучиться в этом мессенджере. И то, Ну, да. скажем, я этим так напрямую не займаюся. Это группа Тотустулс, яка есть у Вайбере. Вось там другие администраторы этим займаються. Ну, вось... То бок шукаць у вайберы тотустос. Да, да. Ну, а яшчэ прысвячэнне сябе найсвяцейшай пані Марыі паводле Грыньёны де Монфор ёсць на нашым сайце Радыё Марыя і таксама ёсць на нашым YouTube канале. Мы яго ў мінулым годзе зрабілі разам з ксяндзом Міхаілам Цвячкоўскім. То бок усе сродкі ў вашых руках. Вы можаце скарыстацца імі і праз Вайбер, і праз Радыё Марыя. Наша перадача патроху, паціху коціцца да завяршэння. І напрыканцы я вас прашу кожнага сказаць, можа, такое падсумаванне ў некалькіх сказах, можа, ў адной фразе. Што для вас Легіён Марыя? Калі ласка. Ну, для меня Легион Марии это, ну, как у команде, чтобы не одной, а у команде приблизить людей до Бога, до костюла. Ну, и разом с Марией справы добрые чинить. Ну, для мяне Легіён Марыі гэта асабісты духоўны рост, бо я гэта, ну, вось, адчула на сабе. І таксама гэта сям'я, гэта каманда, якая, вы ўжо пыталіся тут, ці мы маем якую сувязь, так, мы, калі ў нас якія ці радасці, ці цяжкасці, мы заўсёды трымаем сувязь па ўсёй Беларусі, просім аб малітвах і таксама дзякуем. Гэта вот, ну, такая моцная сувязь, яна адчуваецца, і гэта вельмі таксама падтрымлівае. Ну, я скажу коротенько, это воины Христа. Ну, что-то можно добавить. Я скажу, что для меня Легион Марии — это покликание. В певном сенсе слова. И, скажем, таямница гэта покликание, тая, что яна за плечима 30 гадоў, мне так сэрца вельмі моцна гаворыць, што яна будзе нішто параўнанні з тым, што мне чакае наперадзе. Мы все ведаем, што Марыя нас усіх ведзе толькі одно месца — валадарства Божае да свайго сына, валадара сусвету. Вось. І я разумею, што каб туды трапіць, скажем, вот на гэтым этапе, да, я не ведаю, чаму мне Бог такое усведамленне дае, што трэба, ну, просто феноменальна, унікальна ўсімі сіламі быць вернымі Богу, быць вернымі Марыі. Вось, у гэтым ёсць перамога. Марыя ўсіх вядзе да перамогі. Марыя ува мне выхоўвае на менталітэт пераможцы. То есть я не просто хрысціянін, які жыве пэўнымі пастулатамі хрысціянства, але чалавек, которому сэрца павінна глядзець на канечны пункт. Да? То есть все астатняе гэта толькі, ну, скажем, тое, што мінае, тое, што вакол цябе за табой заходзіць, а ты ідзеш да перамогі. Яна вядзе да перамогі. Вось. І я думаю, што калі гэта пакліканне, то тут вельмі добра это ўсё тлумачыцца словамі Яна Паўла II. Это дар і таямніца, бо у кожным пакліканні схавана наперадзе, схавана вельмі-вельмі вялікая таямніца. Таямніца валадарства Божага. Я хочу сказаць, што панна Марыя — это моя маці, сапраўдная моя маці. А Легіён Марыі — гэта мае духоўныя браты і сёстры не толькі ў маім прэзідыуме, але па ўсёй Беларусі. Дзякуй пану Богу за тое, што ў мяне ёсць Легіён Марыі.
Ёсць такая армія ў свеце, якая вядзе да свету. Ёсць такое войска, у якое не сорамна ўступаць. Ёсць такі легіён, які чакае на тых, хто гатовы адкрыць сваё сэрца на Бога. Калі вы пачуваеце ў сабе памкненне, жаданне стаць пад харугвай Найсвяцейшай Панны, паглядзіце на легіён Марыя. Можа, гэта менавіта тое месца, дзе вас чакаюць, дзе вы павінны быць. Дзякуй за тое, што сёння завіталі ў нашу студыю не на імгненне, не на хвіліны, на гадзіны, на цэлы дзень. І спадзяёмся навечна, бо гэта не апошні наш праект. Мы ўжо маем новыя ідэі. Дзякуй, даражэнькія сёстры і браты з легіёнам Марыі. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечные. Аминь. І Дякую, дзякуй што Пану Богу. запросили. Госці ў студыі запрашае легіён Марыі.